Вітаю, шановне господарство. Практично все вучили у школе белорусскую мову, принамсі як предмет, а значить у сшитках записывали дату и назву месяца. И, видать, запомнили тую назву месяца. И с такой рабочей гипотезой, что назвы месяцев белорусы ведают, журналисты «Свободы» вышли на улицу. Але першая реакція сустрэтых мінакоў была вось якая. Скажите, калі ласка, якая сёння дата і месяц? Сёння 2 апреля. Сёння 3 апреля. І нават? О, ну это вы врасплох. У Беларусі якая сёння дата? Даже не могу сказать, не знаю, честно. Сумная выснова. Нават чуючы выразную беларускую мову ад журналіста, чалавек не пераключае моўныя коды. Оправдаем наших опытаных хіба тым, што яны найперш задумваліся, а якая па праўдзе сёння дата, і нават, як вы пачулі, блыталі. Сапраўды запіс адбываўся 3 красавіка. Але былі і адэкватныя моўныя рэакцыі. 3 красавіка. 3 красавіка. Іншых жа даводзілася перапытваць. А як гэта будзе па-беларуску? 3 красавіка. 3 красавіка. Ой, 3 апреля. Але што здарылася ў гэты дзень, мы не ведаем. Апрель. Сакавік? Не. Красавік. Красавік. 3 красавіка. Маем і калекцыю экзатычных адказаў. 3 сакавіка, наверное. А па-беларуску як адказаў? 2 верасня, па-моему. Или сакавіка, я не помню. Як гэта будзе па-беларуску? Честно говоря, не знаю. Ну, не помню беларускі. Не разговариваю на нём. Наверное. Но я ж беларускі язык учил всё-таки в школе. Вось, і з чым гэта назва? Ну, вот. Но мне он никогда не нравился. Никогда. Вот. А вы оппозиционный канал? Пронікліва спытаў чалавек, размахваючы бутэлькай кефіру. Ну, яно і праўда, хіба будзе нармальны канал дапытвацца нечага па-беларуску. Нашыя назвы месяцаў не лацінскія, як у некаторых суседскіх мовах, а уласныя і матываваныя, як правіла, прыроднымі з'явамі. У Скарыны 4 месяц зваўся альбо з лаціны апрыль, альбо з народнага квецень. У Івана Насовіча, знакамітага нашага лексікографа, у слоўніку чытаем «красавік» – старае названне месяца апреля или кветня. І прыказку ён прывозіць. Які сакавік, такі і красавік. Это 1870 год. Кветень, і цяпер ёсць такое слово, яно азначае мноства кветак. Ну, скажам, кветень на лузе, альбо кветень дрэваў. Але адкуль пайшло слово «красавік»? А ведаеце, чаму гэты месяц так называецца красавік? Красівы. Калі ўсё расцвітае і вырастае на радасць людзям. Давай, ўчніца. Красавік. Не ведаю. Ну, наверна, может, природа, как говорится, возрождается, красота появляется. Ну, что-то красивое, наверное. Да. Ну, вось такая красота. Нагадаю, што ў беларускай мове няма словаў красівы, няма слова красата, ну хіба што ў з'едлівым выразе красівая, як кабыла сівая. А нагадаю, што беларуская мова фармавала свой лексічны склад без ніякага ўплыву расейскай на працягу стагоддзяў аж да стагоддзя 19-га. Ну проста патрэбы такой не было. Па праўдзе ж, красавік, бо ў гэты час усё красуе, то бок цвіце. Скажам, палявыя краскі. Знайшліся людзі, якія больш-менш дакладна вызначылі этымалогію слова красавік. Краса, таму што знізу ўсё пачынае расцвітаць і такой месяц именно когда цвіцёт, поэтому краса, красавік. Запомнім, аднак, што першаснае значэнне слова краса было зусім канкрэтнае. Яно азначала кветкі менавіта збожжавых раслінаў, жыта, пшаніцы, ячменю і так далей. Практычна бездакорна вызначылі этымалогію слова красавік і гэтыя спадарыні. Звязана з тым, што ў прыродзе пачынаюць цвісці кветкі. Краски, которые... Але на остачу незабывный отказ
вельми добразычлівага хлапца. А ведаеце, чаму гэты месяц красавік так называецца? З чым это звязана? Ну, наверное, с осенью, что лісця ападают. Ну, красные лісця ападают, красавік. Ну, как-то связано. И он еще победовал. Блин, 9 лет в школе учился, по-белорусскому и все забыл уже. В русскую хабзу перешел. Вот так наша лексичная тема переходит у социолингвистичную. Саправды, только 0,2% навученцев профессийно-технических вучельнях, той самой хабзы, якую он упомянул, учатся формально по-белорусски. Ну, личи нуль, личи никто. И, до речи, наше опытание еще и показало, что звичайный белорус, мягко кажучи, не окружены белорусскомовными календарами. А пригожее белорусское слово «красавик» мае еще целый шерох значений. Боровик, який расте, коли красуе жито. Жучок на колосе в часе красавання. Лещ, нераст якого, припадая на тое самое красавання. Бачите, целый такий вот пригожий разностайный природный комплекс. И нават есть диалектное слово «красавица», «веселка».